Ператрус адбываўся як звычайна, нічога такога не было, як не было у іншых людзей, якія трапілі ў такую ж сітуацыю. Што я магу сказаць, што моя Марына гэта для мяне самая выдатная беларуска, якую я ведаю. Тутбай гэта для мяне гэта лепшы сродак масавай інфармацыі, хоць нехта лічыць, што гэта зусім не сродак, зусім не масавая інфармацыя. Але ведаю дакладна, што моя жонка працавала шмат, працавала, можна сказаць, 24/7. Яна заўсёды была ў тэме, яна была такім лідарам на працы. І яе галоўная, як я бачу, задача была інфармаваць людзей аб тым, што яна бачыць. Як я разумею, Тутбай інфармаваў людзей. Ён не казаў, як вам трэба думаць. Вы, абапіраючыся на факты, заўсёды маглі рабіць нейкія свае высновы. І, дарэчы, шмат год для мяне было такое дзіўнае пытанне. Як гэта можа быць у нашым становішчы, што праўда на паверсе. І для мяне гэта тое пытанне, з якім я жыву шмат год. Я разумею, што сёння адбылося нешта, што мае адзін цэль, каб Тутбай знік з прасторы Беларусі. Але я ведаю, што што б далей не было, як бы мой ці Марынін лёс складваўся далей. Я ведаю, што гэта не дарэмна, што мы звычайныя беларусы, якія любяць сваю бацькаўшчыну, любяць сваю краіну, сваіх людзей, свой народ. І я ведаю, што Марына, яе дзяўкі, і хлопцы таксама, яны таксама з народам і са сваёй краінай.